Тады прыходзіць Ісус з Галілеі на Ярдан да Яна, хрысціцца ў яго. Ян жа стрымліваў яго, кажучы: «Мне трэба ў цябе хрысціцца, а ты прыходзіш да мяне?» Але Ісус сказаў у адказ яму: «Дапусці цяпер, бо так належыць нам здзейсніць усякую праведнасць». Тады Ян дапускае яго. І ахрысціўшыся, Ісус выйшаў адразу з вады, і вось адчыніліся яму нябёсы, і ўбачыў Ян Духа Божага, які сыходзіў як голуб і апускаўся на яго. І вось голас з нябёсаў прамовіў: «Гэта ёсць сын мой любасны, якога я упадабаў». Подається от Христа, Бога і Збавця, душу нашу, і любосним Сином Тебе називаючи, і Духу голові. Уважайся все до кореню земли, бо з нами Бог, могутний корисися, бо з нами Бог. Вадохрышча Гасподне, беларуская аўтакефальная праваслаўная царква ў Брукліне, святкавала 5 студзеня па новаюліянскаму календару. Вадохрышча Сына Божага і збаўцы нашага Ісуса Хрыста – гэта адно з найважнейшых хрысціянскіх свят. У гэты дзень хрысціяне ўсяго свету успамінаюць евангельскую падзею – хрышчэнне Ісуса Хрыста ў рацэ Ярдан. Хрысціў збавіцеля прарок Ян Прадвеснік, якога таксама называюць хрысціцель. Другая назва свята – Богаяўлення, дадзеная ў памяць аб цудзе, якое адбылося падчас хрышчэння. На Хрыста з нябёсаў сышоў Дух Святы у абліччы голуба, і голас з неба назваў яго сынам. Так было яўлена ў бачных і даступных для чалавека выявах Святая Тройца: голас – Бог Айцец, голуб – Бог Дух Святы, Ісус Христос – Бог Сын. І было засведчана, што Ісус не толькі Сын чалавечы, але і Сын Божы. Людзям з'явіўся Бог. Почуй нас, Боже, збавца нас, надею всіх концов землі, Ти, що у морі далеко, милостивый, милостивый, будь до нас, уладару односно гріхов наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і Тебе славу зносим, Отцу і Сину, Святому Духу, тепер і завсёди, на веки вічні. Амінь. І було у ті дні прийшов Ісус Назарета Галілейського, і хрестився від Івана в Йордані, і коли виходив з води, убачив одразу Іван, що розкриваються небеси, і дух, як голуб, зиходить на його, і голос був з небесів: «Ти син мій узлюблений, якого я уподобав». Слава Тебе, Господи, слава Тебе. И будує Він священня, і радує тих, хто в Нього увірував. Христос Бог і збавця душам наших. Слава Ісусу.
Вадохрышча Сына Божага пачалі святкаваць яшчэ калі былі жывыя апосталы. Згадку пра гэты дзень мы знаходзім у пастановах і правілах апостальскіх. Але спачатку вадохрышча і раство былі адзіным святам, і зваліся яны Богаяўлення. Пачынаючы з канца 4 стагоддзя, вадохрышча Гасподняе стала асобным святам, але і цяпер мы можам назіраць водгаласы адзінства Раства Христовага і вадохрышча ў богаслужэнні. У першае ж стагоддзе хрысціянства на Богаўяўлення хрысцілі нованавернутых. Іх звалі абвешчанымі. Таму гэты дзень часта звалі днём асветы, святам святла або святымі святамі, у знак таго, што таемства хрышчэння чысціць чалавека ад граху і асвячае святлом Христовым. Ужо тады была традыцыя асвячаць у гэты дзень воды ў вадаёмах, рэках, крыніцах, азёрах і марах. Христос хрещається. Прошу підходити. Христос хрещається. Христос хрещається.